І я адкажу: Зінон Станіславович, калі вы поставілі за мэту уцягнуць мяне ў сварку з вами, то не атрымаецца. Моя мэта траціць энергію, сілы на барацьбу не з вами, а на барацьбу з Лукашэнкам. І гэта з'яўляецца маёй галоўнай мэтаю. Моя мэта аб'ядноўваць сілы, таму я быў адным з ініцыятараў стварэння аб'яднанага пераходнага кабінета. Таму я падтрымліваю абраную прэзідэнтку элект, але якая не ўступіла ў пасаду, Святлану Ціхановскую. Таму мы сфарміравалі кааліцыю большасці ў каардынацыйную раду, якая абраная, няхай невялікай колькасцю, але ўсё ж такі тысячамі беларусаў, нашых суграмадзян. Таму я займаюся каардынацыяй санкцыйнай палітыкі разам з тымі ініцыятывамі, якія працуюць на тое, каб санкцыі ўводзіліся і былі максімальна эфектыўнымі на рэжым Лукашэнкі. І тут я прадстаўляю не толькі сваю пазіцыю, а менавіта і аб'яднанага пераходнага кабінета, і большасці ў каардынацыйнай радзе, і менавіта гэтых ініцыятыў, якія адказваюць за санкцыйную палітыку. Другое, што я хацеў бы адказаць Зінону Станіславовичу. Я ўдзячны вам, шаноўны Зінон Станіславович, за тое, што Рэспубліка Беларусь стала незалежнай дзяржавай у 1991 годзе. Але, на жаль, на гэтым я стаўлю кропку.